Добрый дзень. На мінулым стрыме мы скончылі на тым, што ў 476 годзе пала заходняя рымская імперыя, паў сам Рым. Нетрадзіма, адкуль усё пачыналася, адкуль рымская цывілізацыя рабіла свае першыя крокі да дамінацыі усяго міжземнамор'я. Вось менавіта тая радзіма, дзе быў Юлій Цэзар, дзе быў Гаймарый, дзе менавіта Рым і распаўсюдзіў латынь па ўсяму Сярэдземнамор'ю. Вось менавіта гэтая радзіма, яна пала. Цяпер яна зараз пад кантролем нейкіх германскіх плямёнаў остготаў, якія прыйшлі там з Скандынавіі. Як увогуле так атрымалася? Чаму? І чаму менавіта ў 476 годзе? Як бы гэтая дата гэта толькі сімвалічны знак, бо насамрэч Рым згубіў уладу ў раёне задоўга да гэтага. Ужо 100 гадоў назад сама моц была не ў заходняй імперыі, але ў ўсходняй. Менавіта культурнае жыццё было ва ўсходняй імперыі. Культурны прагрэс і навуковы ён быў менавіта на ўсходзе, а не на захадзе. Захад уходзіў у эканамічную стагнацыю, неўраджай за неўраджаем, горшылі эканамічнае становішча імперыі. Малая урбанізацыя не дазваляла неяк стабілізаваць эканоміку. І яшчэ паверх гэтага наклаліся вялікія перасяленні народаў, якія таксама былі справакаваныя гэтымі кліматычнымі змяненнямі позняй антычнасці. Гэтыя кліматычныя змяненні не толькі пабудзілі варвараў да перасялення і руху іншых плямёнаў, якія потым ішлі на Рым, ішлі жыць на яго тэрыторыі, але таксама адабразіліся і на самой эканомікі Рыма. Але менавіта з-за гэтых кліматычных анамалій горшыўся ўраджай, суадносна горшылася эканоміка. За горшэнне эканомікі горшылася фінансаванне грамадскіх аспектаў і арміі. І суадносна з гэтым цэнтр казаўся слабым, армія была слабой. Яна ўжо не магла супрацьстаяць гэтаму націску людзей, якія ішлі з-за лімісу, то есть людзей, якія ішлі з-за мяжы ў Рым, каб жыць, менавіта каб выжыць. Бо калі ў Рыме так быў неўраджай, быў не вельмі добры год, то за мяжой было немагчыма жыць. У тых местах было перанаселенне, у тых местах ішлі вялікія плямённыя качэўнікаў, якія прыйшлі далёка з усходу, якія ўсё ціснулі. Яны ціснулі гэтыя плямёны на Рым і прыйшлі самі на Рым. І таксама гэта не спрыяла стабільнасці імперыі, не спрыяла развіццю эмоцый, але наадварот, паніжала статус Рыму. Вось. Рым паў не толькі менавіта толькі з-за новых гэтых фактараў, але той факт, што яны ўсе абрушыліся адначасова, амаль што нейкія 3 дзесяцігоддзя на Рым, але проста іх колькасць і іх маштаб быў настолькі вялікі, што цэлая вялікая заходняя рымская імперыя проста не стрымала. Яе запас прочнасці быў малы дзеля гэтага. Яе бюракратыя, яе армія, яе культурная традыцыя, яна не змагла ўсё ж такі стрымаць варвараў, не змагла неяк выйсці з гэтай сітуацыі і выжыць. Але яна пала. Пала яшчэ, калі тытул імператара стаў не кіраўнічым, але сімвалічным тытулам. Пала тады, калі правінцыі аб'яўлялі сваю незалежнасць і адмаўляліся плаціць падаткі ў Рым. Палі тады, калі насельніцтва пачало гаворыць не па латыні, але на германскіх мовах. Вось тады і паў Рым. А ў 476 годзе проста ўжо на руінах імперыі, дзе сама інстытуцыя, як Рым, кіраваў толькі правінцыяй Італіяй і невялічкімі кавалкамі Галліі. Ён ужо не кіраваў Гішпаніяй або Паўночнай Афрыкай, або Паўночнай Галліі, або там часткай Германіі, або Англіі. Нет, ён кіраваў толькі Італіяй, часткамі Далмацыі і паўднёвымі часткамі Галіямі. Всё астатняе было заселена германскімі плямёнамі, якія адмаўлялі прыносіць сваю вернасць Рыму, якія адмаўлялі плаціць падаткі, якія адмаўляліся быць яго васаламі. Вось у гэтай слабой інстытуцыі нават сам тытул імператара ён ужо нічога не значыў. На яго садзілі маленькіх дзяцей, якімі маніпуліравалі, каб яны легітымізавалі ўладу таго, хто зараз сапраўды кіруе імперыяй.
але чалавек, які дзяржаў тытул магістра мілітума, то есть чалавек, які кіраваў арміяй, менавіта з-за гэтага, з-за таго, што ён кіраваў арміяй, яго была ўлада і палітычная. І насамрэч гэтыя людзі, якія кіравалі арміяй, яны не былі рымлянамі, яны былі же федэратамі, то есть менавіта тымі самымі германскімі плямёнамі. То есть германскія плямёны, акрамя таго, што літаральна аб'яўлялі сваю незалежнасць ад Рыму, яны таксама і кіравалі гэтым Рымам, вось так, праз тытулы. Але проста гэты фарс надакучыў аднаму з правадыроў гэтых плямёнаў. Плямёну астготаў ўсё ж такі не спадабалася тое, што ўжо зараз адбываецца. І яны не бачылі ў гэтым сэнсе. І таму ў 476 годзе правадыр Адэакар разам з вельможамі Рыма робіць вырашэнне адаслаць рэгаліі, інсігніі, сімвалы ўлады, тыя сімвалы, якія былі з Рымам ад пачатку яго станаўлення ўвогуле як дзяржавы, як цывілізацыі, з 8 стагоддзя да нашай эры, гэта з тых самых часоў, як Ромул менавіта заснаваў Рым, яны былі адасланыя ў усходні Рым, тым самым прызнавае, што ўсё, заходняя Рымская імперыя, яна больш не існуе. І больш няма ніяк інстытуцыі, ніяк духу, ніяк таго, што існуе. Яна знікла, яна ператварылася ў нейкую мару, у нейкую ідэю, у нейкі ўспамін. Але яе больш не існавала рэальна. Не існавала ўлады яе, не існавала ўжо яе культурна ў першапачатковым выглядзе. Яе больш не было. І тым самым яны казалі ўсходнім Рыме, што вось, прыміце тыя самыя рэгаліі, улады, тыя самыя сімвалы, якія даказвалі нашу легітымнасць на кіраванне. Бо калі мы не кіруем, то навошта нам сімвалы гэтага кіравання? Прыміце, вы цяпер зараз сапраўдныя рымляне, людзі, якія жывуць у Канстантынополі, у Анатоліі, у Егіпце, у Эладзе і ў Леванце. Вы зараз рымляне, вы зараз светачы культуры і цывілізацыі, якая развівалась на працягу тысячагоддзя. Вы цяпер несёце святло Рыма, нясеце яго ідэю, яго культуру, яго навуку. Цяпер ужо не мы ўжо не здольныя, цяпер ужо вы спадкаемцы гэтай ідэі. Цяпер вы ёсць рымляне, рамеі. Пра інсігніі. Вось, менавіта у Канстантынополі была адасланы коп'я, штандарты Рыму і шкіпетры і дыядэма, карона імператара. Гэта былі сімвалы ўлады, якія там трансфармаваліся і развіваліся праз тысячагоддзі рымскай гісторыі. Спачатку у Рыму інсігніі, як і амаль што цалкам уся культура, яна была спадкаваная ад этрускаў. Напрыклад, у рымлян быў такая сімвал улады, як трон з слоновай косці менавіта. Але яго не даслалі ў Рым, ён згубіўся. Потым яны трансфармаваліся, але элементы такія, як коп'я, шчыты і штандарты, то есть якія сімвалізуюць такую першапачатковую ўладу, ваенную, права моцнага на ўладу. Вось менавіта такія сімвалы яны і заставаліся. Яны былі перанесены ў Канстантынополь, тым самым даказвае, што ўсё, заходняй рымскай імперіі больш не існуе. Але гэта не значыць, што сама памёрла ідэя аб Рыме, што памёрла мара аб Рыме, што памёр канцэпт адзінай дзяржавы, якая кіруе ўсім сярэдземнамор'ем, якая з'яўляецца гегемонам у Еўропе, у Заходняй Азіі, у Паўночнай Афрыцы. Не значыць, што знік канцэпт імперыі, якая з'яўлялася цэнтрам свету. Нет. Гэты канцэпт проста трансфармаваўся і стаў не тым, што было б добра тое маць, але менавіта стаў мэтай, якой будуць натхняцца будучыя манархі і якую будуць спрабаваць гэтай манархіі ўвесці ў жыццё. І ва ўсходняй рымскай імперыі і з'яўляецца такі чалавек, які, натхніўшыся гэтай марай, зробіць яе рэальнасцю, наблізіць яе да таго, каб стаць цалкам рэальнай. У іншым выглядзе, са сваім дадаткамі ў ёй, са сваім почаркам, але ж ён з'явіцца. Але ён не будзе народжаны імператарам, ён не будзе баграна народжаным.
Ён нарадзіўся ў звычайнай далматыйскай вёсцы на берагу Адрыятычнага мора, і нават ён сам не падняў сябе ў імператары, але ён заняў такі тытул дзякуючы свайму дзядзе Юстыну. Ён таксама нарадзіўся ў вёсцы ў Далматыі. Ён таксама не быў з імператарскіх крывёў, не быў багран народжаным, але ён меў мару, але трохі іншую, падняцца і прывесці сябе і сям'ю сваю да лепшага жыцця. Пасля аднаго з неўраджаю ў яго рэгіёне ён збірае свае рэчы і гаворыць сябе і сваёй сям'і пайшлі ў Канстантынополь рабіць жыццё. Там у Канстантынополі ён паступае ў армію і дзякуючы сваім талантам, свайму інтэлекту ён даслужваецца да аднаго з найвышэйшых тытулаў увогуле ва ўсёй арміі ўсходняй рымскай імперыі, да начальніка імператарскай стражы ў палацы. Менавіта дзякуючы гэтаму ён мае шмат палітычнай улады і мае шмат рэсурсаў. Ён менавіта мае вес у двары, мае вес вырашаць і ўдзельнічаць у імператарскай палітыцы. Ён таксама не меў спачатку нейкага жадання стаць імператарам, і ён быў вельмі верным свайму імператору Анастасію. Ён не быў з тых людзей, якія, заполучыўшы такі тытул, як начальнік імператарскай стражы ў палацы, выкарыстоўваюць яго дзеля таго, каб забіць ужо існуючага імператара, як так рабілі шмат разоў, напрыклад, прэтарыянцы ў заходнім Рыме. Не, ён не з такіх, ён служыць свайму імператару сэрцам і душой, і ён не з такіх. Але ўсё змяняецца, калі імператар Анастасій, пры двары якога ён служыў, памірае. У імператара гэтага не было дзяцей, не было ўсё ж такі законных спадчыннікаў. І таму паўстае пытанне, хто будзе на троне, хто будзе імператарам. Таму што прэтэндэнтаў легальных нет. І вызнікае такая гульня, што хто першым захопіць, хто стане царам гары, той і перамог. У горадзе шмат прэтэндэнтаў, і таму таксама Юстын уступае ў гэтае спаборніцтва. У яго ёсць адзіны баяздольны нармалёвы ваенны корпус у горадзе, і ён знаходзіцца ў палацы. Таксама у яго ёсць нейкі палітычны вес, які ён набраў падчас свайго служэння ў арміі, падчас быцця на гэтай должнасці. І таму ён з'яўляецца такім вельмі важным гульцом у гэтым спаборніцтве. І таму да яго прыходзіць вельможа і гаворыць, што вось, калі ласка, я такі вельможа. Магчыма, калі ласка, цябе даць грошай, і ты мяне падтрымаеш у мае кандыдатуры. Але яго вес, ён такі вырашальны. Калі табе не падтрымлівае армія ў горадзе, то ты не можаш стаць імператарам, таму менавіта ён ключавы фактар для таго, каб хтосьці ўвогуле заняў гэтую пазіцыю. Юстын гаворыць, добра, вельможа, я згаджаюся на тваю прапанову. Ён бярэ грошы, але ён не робіць тое, што яго прасілі. Ён не падтрымлівае гэтыя вельможы. Ён гаворыць, добра, у мяне ёсць грошы, я іх пушчу на тое, каб купіць падтрымку астатніх палітычных людзей, каб яны падтрымалі маю кандыдатуру, каб я стаў імператарам. Ён так і робіць і становіцца імператарам, таму што такіх два фактары легітымнасці ён выканаў, і бум, Юстын зараз імператар. Але як ён нарадзіўся далматыйскім селянінам, так ён душы, так бы мовіць, і застаўся. Ён быў неадукаваным, ён усё ж такі ён хоць і разбіраўся у палацавай палітыцы, але яму па-за межамі гэтага трэба яшчэ было ведаць рэчы аб адміністрацыі, рэчы аб кіраванні войскамі ў стратэгічным маштабе, рэчы аб кіраванні імперыі, але ён гэтага не ведаў. І ўсё ж такі ён падчас свайго вандравання ў Канстантынополі, падчас свайго жыцця ў Канстантынополі, ён увесь час быў не адзін. Ён гатаваў сабе дапаможніка і гатаваў сабе пераемніка. Гэтым пераемнікам быў такі чалавек, як Флавій Пётр Сабатый. Флавіус Петрус Сабатыус. Вось гэта пляменнік гэтага свайго дзядзі, таму што у Юстына
не было дзяцей, але ў яго была сястра, у якой быў сын Юстынян. І менавіта ён узяў іх разам з сабой у Канстантынополь падчас жыцця. Там, калі ён як бы ўсё ж такі паднабраў нейкі капітал, ён казаў, што вось, пляменнік, я табе давяраю, ты мяне не пракінеш, калі што, таму я магу зрабіць сабе даверанага дапаможніка, які не абярнецца супраць мяне ў дварцовых інтрыгах, але будзе мне дапамагаць, кіраваць чымсьці і, ну, проста па жыцці. Таму ён даў Максіміяну добрую адукацыю, адміністрацыйную, філасафічную, нейкую тэалагічную, ну і як бы агульную навуковую, каб ён, Юстыніян, быў добра адукаваным чалавекам. І вось якраз, калі Юстын становіцца імператарам, ён кліча: Юстыніян, калі ласка, падыдзі сюды. Вось, мне патрэбен зараз дапаможнік, які будзе дапамагаць мне кіраваць імперыяй. І зараз у мяне задача легітымізировать сваю ўладу не толькі ў Константынополі, але і ва ўсёй імперыі. Таму, калі ласка, зрабі нейкія дзеянні, каб все ж таки паказаць людзям, што я як бы, ну, нармалёвы чалавек і што я як бы дастойны быць імператарам. Юстыніян гаворыць, што я гаварыць, ну, як бы, без праблем, дзядзя, зараз усё вырашым. Першым дзелам ён ідзе ў Рым і там неяк набліжае рымскую царкву, у той час яшчэ не незалежную, але частку нейкага вялікага, але яшчэ не структураванага, не цэнтралізаванага хрысціянскага патрыархату, які не мае на сабой галоўнага патрыарха, але ён састаіць такіх з некалькіх галоўных юрысдыкцый. Як бы ён набліжае гэтую рымскую царкву да царквы Канстантынопольскай. У той час яшчэ няма падзялення на каталіцызм на праваслаўе, і оно толькі пачынае зараждацца. Все ж такі. Таму што епіскап Рыма, ён не прызнае над сабой аўтарытэт Канстантынополя, таму што ён говорыць, што вось ён у вас ёсць толькі палітычны. Вы карыстаецеся гэтым палітычным капіталам, каб вам навязаць як бы сваю ўладу над Рымам. Але не, нам даў ключы апостол Пётр, таму вось мы зараз галоўныя. Як бы, вось вы ўсе павінны нам належаць. То есть, як бы, вы ўсе павінны падчыняцца вось нашаму епіскапу рымскаму. Як бы, ну, ніхто ў Канстантынополі ўсходняй імперыі як бы такое не згодзін, але ў заходняй частцы як бы да епіскапа Рыма ўсё ж такі неяк ставіцца лаяльна. І таму ёсць нейкая як бы, ну, канфлікт паміж двумя патрыархатамі, канстантынопольскім і рымскім. То есть адзін гаворыць: ты павінен быць пада мною, а іншы яму адказвае: не, ты павінен быць пада мною. Як бы гэта, ну, працягваць можна бясконца. Ой. Але ўсё ж такі Юстыніян, ён неяк набліжае, таму што ён мае добрую адукацыю тэалогіі і ў палітыцы. Ён як бы згладжвае гэтыя вуглы, гэтыя неразуменні паміж двумя цэрквамі і набліжае іх між сабой. Тым самым паказвае людзям, што ён як бы добры чалавек і што ў адміністрацыі імператара ёсць людзі, якія хацяць менавіта не нажывацца на імперыі, але рабіць жыццё ёй лепш, болей мірным і болей спакойным. Таксама Юстыніяну і Юстыну трэба падтрымка не толькі Канстантынопольскага ваеннага корпуса, але і падтрымка ўсёй усходняй рымскай арміі. І таму, каб заручыцца падтрымкай, трэба заручыцца падтрымкай яе галоўнага чалавека. І вось гэтым галоўным чалавекам у рымскай арміі з'яўляецца Віталій. Ён, як бы, Віталій дамаўляецца, говорыць, што Юстыніян, як бы, я вас падтрымліваю, вы нармалёвыя людзі, як бы, я супраць Юстына ніколі не пайду, вось, абяцаю. Але Юстыніян разумее, што гэты чалавек трымае занадта шмат улады, і што калі ён патэнцыяльна можа абярнуцца супраць Юстына, то ў Юстына будзе мала шансаў як бы неяк выжыць, неяк перамагчы ў гэтым спаборніцтве. Таму ён робіць такі прэвентыўны ўдар. Ён як бы на яго доўга не згаджаўся, але вырашыў яго ўсё ж такі зрабіць. І тут выяўляецца такая тэма, як тое, што ва ўсходняй імперыі кіруюць менавіта не ўлада мяча, не ўлада такой прымітыўнай сілы, як бы я моцны, я вось зараз усіх вас паб'ю, і таму я галоўны. Вось, не. У ўсходняй рымскай імперыі кіруюць замовы, кіруюць атручанне, як бы, кіруюць менавіта інтрыгі, уменні выжываць
як бы ўменне ствараць фракцыі і перамагаць, уменне дамовы з людзьмі. Вось менавіта гэты двор, гэтае жыццё, вось менавіта нейкае інтрыжнае. Вось яно менавіта кіруе і ўсёй усходняй рымскай палітыкай і неякі набліжае да разумення палітыкі ў сучасным сэнсе, чым, напрыклад, тое ж сам палітычнай сітуацыі ў заходняй рымскай імперыі, ну, на тэрыторыі заходняй рымскай імперыі, бо зараз там кіруюць варвары культурныя, якія толькі пачынаюць кантактаваць вось менавіта з рымскай культурнай бюракратычнай спадчынай. Але ў іх законы менавіта такія: я моцны, я перамог. Але ва ўсходнім Рыме не так. Ва ўсходнім Рыме менавіта кіруецца змовамі і інтрыгамі. І вось Юстыніян прыбягае да такіх інтрыг, каб потым не змясцілі яго пры дапамозе іх і яго дзядзю. Ён забівае імператара Віталія і тым самым устраняе патэнцыяльнага канкурэнта за ўладу. Гэта быў такі крок, можа быць, неапраўданы, але ўсё ж такі Юстыніян яго зрабіў. Добра, ён атрымаў падтрымку арміі, у крайнім выпадку ён не мае патэнцыяльнага супраціўніка з гэтай арміі і атрымаў нейкую падтрымку царквы. Юстыніян, ён не быў тым чалавекам, які робіць усё сам. Ён актыўна карыстаўся дапамогай іншай і, наадварот, спрыяў гэтаму. Ён шукаў людзей, якія разбіраюцца ў нейкіх пытаннях лепш, чым ён. Ён менавіта шукаў іх, размаўляў разам з імі і браў сабе на працу, каб яны разам з імі рабілі нейкую вялікую мэту, якой ён зараз сам не здольны. І ўсё ж таки, яму таксама быў дапаможнік у нейкай паўсядзённым жыцці. Нейкі чалавек, да якога ён заўсёды можа звярнуцца з просьбай аб дапамозе, нейкі чалавек, да якога ён можа заўсёды прыйсці і адчуваць з ім бяспечна. Нейкі чалавек, які супраць яго ніколі не звернецца, які супраць яго ніколі не выступіць, але будзе з ім заўсёды побач, які заўсёды будзе яго падтрымліваць. І гэтага чалавека ён знаходзіць у вельмі нечаканых абставінах і з вельмі нечаканай катэгорыі людзей. Гэтым чалавекам была Феадора. Яна таксама не паходзіла з каралеўскіх крывей, яна таксама не была багатанароджанай, яна не мала шмат палітычнага ўплыву, яна не была багатай, яна была супрацьлеглым усяму гэтаму. Яна была актрысай. У сучасным уяўленні прафесія актора, яна з'яўляецца нават нейкай прэстыжнай. Калі мы уяўляем сябе актора, мы і думаем, што прыкольна, у яго ёсць патэнцыял стаць вельмі знаёмітым і зарабляць шмат грошай і мець шмат прэстыжу. Але ў тыя часы ўсё было наадварот. Прафесія актора была адна з самых найніжэйшых пазіцый увогуле ў грамадстве, нараду з палачамі. Таму што гэта было грэка-рымскай спадчынай. Менавіта ў грэка-рымскай традыцыі, дзе і зарадзіўся тэатр і такое разуменне прафесіі як актор, адносіны да гэтых актораў былі найніжэйшыя. Яны былі справакаваныя з-за таго, што, па-першае, людзі яны не рабілі розніцу паміж роллю і самім акторам. Яны гавораць, што вось, ты навошта, калі чалавек там выконвае ролю нейкага забойцы, вось пасля выступлення ён ідзе там на рынок купляць нейкія яблыкі, і да яго падходзяць і гавораць: ты навошта Хрыста распяў? Ты навошта чалавека забіў? І што чалавек можа адказаць? Ён, калі пачне распавядаць, што вось, гэта было не сапраўды, гэта была роля, насамрэч не, я гэтага б ніколі не зрабіў у жыцці, пакуль ён гэта будзе ўсяго распавядаць, яго там, выбачайце, але паб'юць, таму што людзі ў тых часоў, яны бачылі, што хтосьці кагосьці забівае, і гэта, так нельга рабіць. І яны адразу ж не рабілі нейкага тлумачэння для гэтага, яны проста гавораць, што вось, гэты чалавек з'яўляецца амаральным, раз ён гатовы пайсці на гэты дзень. І яны разумелі, што гэта было не сапраўды, але ўсё ж такі проста факт таго, што ён імітаваў гэта,
ён як бы вельмі ім пасаваў нейкае ўяўленне аб гэтым чалавеке. Таксама з-за тога, што чалавек імітаваў кагосьці, людзі гэта бачылі як таго, што ён адмаўляецца ад сабе, як бы ад сваёй індывідуальнасці, як бы ад свайго роду, ад сваіх бацькоў. То есть як бы вось калі нейкі чалавек імітуе нейкага палітыка, то як бы уяўленне людзей ён на нейкі час становіцца гэтым палітыкам. Вось быў нейкі Арыстафан, быў нейкі Васілій Арыстафанович. Як бы ён гаворыць, што вось сёння я актор, і я буду імітаваць такога палітыка, як Клеона. І на працягу нейкага часу ён імітуе Клеона на сцэне. І потым і да яго падыходзіць чалавек і казаў: а ты навошта стаў Клеонам? Як бы Васіль гаворыць, што я не стаў Клеонам, я проста падаражаў яму. І як бы ты што, ты не Вася, што ли? Ты не Васілька, ты не Васятка? Вось твае бацькі, як бы яны што, ўжо без сына? Ты куды Васятку дзеў? Верні назад Васятку. Мне не патрэбна Клеон, Клеон ужо у нас ёсць, нам патрэбен Васятка, назад яго верні. Як бы і гэта таксама не павязала, што ты як бы адмаўляешся ад сваёй індывідуальнасці, адмаўляешся ад сваіх бацькоў, як бы і тым самым паганіш свой род бацькоў, паганіш сябе. І гэтыя два галоўныя фактары накладваліся адзін на адное, і з-за гэтага людзі дрэнна адносіліся да актораў. І гэта ўсё рабіла такую рэч, як самазабываючаяся прароцтва. То есть калі да цябе адносяцца як да нейкага маргінала, як да нейкага чалавека, які не здольны сабе паводзіць як нармалёвы індывід у грамадстве, ну, як бы, як да нейкага ніжэйшага чалавека без маральных увогуле нейкіх арыентыраў і якасцяў, то, ну, ты праз нейкі час станеш гэтым, таму што у цябе ёсць выбар або не быць такім, не быць амаральным, або быць амаральным. Але у выніку ты ўсё роўна будзеш адвергнуты грамадствам, да ў цябе ўсё роўна будзеш як бы адносіцца як да амаральнага чалавека. Ну ты ўсё ж такі можаш змагацца з гэтым, але ну праз нейкі час ты ўсё ж такі пакідаеш гэтую барацьбу ўсё ж такі і становішся тым чалавекам, як да якога да цябе адносяцца. І з-за гэтага тое, што гэта вось акумуліравалася падчас вось гэтай тысячагоддзі развіццё грэка-рымскай культуры, і прэстыж актораў ён як бы быў адзін з самых найніжэйшых у грамадстве. Але Юстыніян і Феадора яны сустрэліся. І як бы Юстыніян, яго паразіла як бы інтэлект Феадоры, яе разумнасць. У іх былі агульныя цікавасці, як бы агульныя мэты. Феадора таксама была вельмі начытанай жанчынай, аб яе было з ёй разам было цікава Юстыніяну. І таму Юстыніян падыходзіць да свайго дзядзі Юстына і гаворыць: калі ласка, Юстын, я хачу вось жаніцца на гэтай жанчыне Феадоры. Юстын яму і адказвае: вось сябра мой Юстыніян, у нашай імперыі існуюць такія законы, што як бы дзяржаўным служачым нельга жаніцца на актрысах. Вось, ну таму што нельга, таму што актрысы, ну як бы амаль што не людзі. Як бы Юстын гаворыць: выбачай, дзядзя, я ж твая правая рука, я другі чалавек у імперыі, я магу рабіць усё, што захачу. Давай адмяняць гэты закон. Юстын гаварыць, што ну, як бы я нічога супраць гэтага не маю. Але разумееш, што вось жонка мая, яна, ну, не дазволіць гэтага. І сапраўды, як бы жонка Юстына, яна катэгарычна не згаджалася, каб Юстыніян як бы жаніўся на Феадоры. Як бы, ну, Юстыніян гаворыць, што there is nothing we can do, мы нічога не можам зрабіць, і чакае, пакуль жонка Юстына памрэ. Ну, ён дачакаўся, і тады ён адмяняе гэты закон і жэніцца на Феадоры. Але прайшоў час, і памірае сам Юстын. І па спадчыннасці тытул імператара ўсходняй рымскай імперыі пераходзіць Юстыніяну 1 жніўня 527 года. Менавіта праз працу свайго дзядзі такі чалавек, як Флавій Пётр Савва, атрымаў адукацыю, атрымаў свой статус і ўдзячны свайму дзядзе за тое, што ён як бы вывеў яго з Гразі, з Далмацыі у князі ў Канстантынополь, ён прымае сабе 4-е імя.
Юстыніян, як бы удзячнасць. Ён гаворыць, што вось я працяг, як бы амаль што сын свайму дзядзе. Як бы што я менавіта яго прыемнік, і я вельмі ўдзячны, што як бы гэты чалавек даў мне жыццё, ну, як бы такое сацыяльнае. Даў мне тытул, я прыму імя. Амаль што яго быў удзячны за гэта. Юстыніян становіцца імператарам. І ён разумее, што гэта яшчэ не канчатковая мэта, што ён зараз можа разлажыцца і пачаваць на лаўрах. Нет, яшчэ шмат чаго яго чакае далей. Яшчэ шмат чаго трэба зрабіць, шмат чаго трэба рэфармаваць, шмат ад каго трэба абараніцца, шмат чаго яшчэ трэба пабудаваць. У яго зараз з'яўляюцца інструменты дзеля таго, каб спраўдзіць яго мару. Мару аб адзіным магутным Рыме, які кантралюе ўсё Сярэдземнамор'е. Мару аб стабільнасці, мару аб магутнасці. Вось у гэты момант у яго з'яўляецца магчымасць, каб яе ажыццявіць. Вось. І ажыццяўляць яе будзе не толькі ён сам, але ён збярэ з сабой каманду сваіх сяброў, якія кампетэнтныя дзеля гэтай працы. Ён быў фанатам мерытакрацыі, ён як бы менавіта шукаў людзей, якія былі лепшым у сваёй справе, і карыстаўся імі і цалкам ім давяраў, каб яны рабілі рэформы, каб яны абаранялі межы, каб яны вялі Рым да лепшага. Ён менавіта разумеў, што ў адзінку нельга кіраваць імперыяй, і тым болей нельга прывесці яе да велічы. І на працягу наступных відэа мы з вамі разбярэм, як ён гэта зробіць, якім будзе яго узыход на троне і што ён падчас яго зробіць. Ну, дзякую вам за прагляд. Да пабачэння.